Са старыннага патэфона гучаць мелодыі 30-х, 40-х гадоў. Пад такую музыку дзясяткі гадоў таму танцавалі нашы бабулі. Насілі вось такія сукенкі, капелюшы і рыдзікюлі, а іх кавалеры вось гэтак жа гарцавалі на конях. 21 чэрвеня ў Брэсце на пешаходнай вуліцы Савецкай заўсёды асаблівая атмасфера. Час вяртаецца назад у цёплы чэрвеньскі вечар 41-го. Мы из разных городов Беларуси, не только Беларуси, здесь Москва, Смоленск. Мы с удовольствием приезжаем каждый год 21 июня, 22 на мероприятие для того, чтобы почтить память людей, которые были участниками тех событий, которые остались в нашей памяти. Я сюда приехала по той причине, потому что я давно мечтала. Для меня это очень важно, потому что я чту историю и то, что было раньше. На Савецкай шматлюдна і традыцыйна шмат гасцей. Адлегласць ад Варонежа да Брэста Віталь Пасенка пераадолеў на веласіпедзе у памяць аб родным дзядзьку, які па ўсёй бачнасці загінуў у Брэсце ў першыя дні вайны. Последнее письмо от него пришло 20, по штемпелю почты 23 это, июня, то есть на второй день войны пришло, что он пишет своей матери, моей бабушке, что: «Мама, я нахожусь в Бресте, где завтра буду, я не знаю». Почему я еще в Брест приехал? Хочу, даже если ничего я не выясню окончательно, да, то с Брестской крепости взять земельки, горсточку, и посыпать у бабушки у его матери, как бы привести его прах. Мой дядька Петрусенко Петр Савельевич погиб в первые дни войны в Брестской крепости, а служил он рядышком. Мы не знаем концы где. И меня сюда просто ноги приносят. Понимаете, все, ну, все непросто. Вот третий год подряд. Вот поэтому до мурашек, честно, когда сегодня шли строем, когда местные жители встречали с овациями, это, честно, дорогого стоит. Усё як 76 гадоў таму. Гуляюць ваенныя ў форме 40-х і дзяўчаты, адзетыя па модзе таго часу. У газетах пішуць пра сенакосы, гарадскі сход камсамольскага актыву, Брэсцкі музычны каледж размясціў аб'яву аб наборы навучэнцаў. Аб вайне ні слова. Аб ёй пачнуць казаць заўтра. Заўтра Брэст уздрыганецца ад узрываў бомбаў і снарадаў. Наступны мірны вечар 21 чэрвеня настане толькі праз 4 гады. Людміла Салзана, Сяргей Мацвейчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».